Заканчэнне галасавання. Галасаванне на участку заканчваецца пасля таго, як памяшканне участку пакінуў апошні выбаршчык. А 8 гадзіне вечара камісія мае права зачыніць дзверы участка і не дапускаць тых, хто спазніўся прагаласаваць. Выбаршчыкі, якія ўвайшлі на участак да моманту закрыцця дзвярэй, маюць права скончыць працэс галасавання. Этапы падліку галасоў. Дзеянні да адкрыцця скрыняў для галасавання. Праводзіцца падлік і абвяшчэнне колькасці бюлетэняў, што не былі выкарыстаныя, іх пагашэнне і апячатванне. Падлік і абвяшчэнне колькасці сапсаваных бюлетэняў, іх апячатванне. Вызначэнне па спісе выбаршчыкаў агульнай колькасці выбаршчыкаў на участку, а таксама колькасці выбаршчыкаў, якія атрымалі бюлетэні. Забараняецца ўносіць якія-небудзь змены ў спіс выбаршчыкаў пасля пачатку падліку галасоў. Адкрыццё скрыняў для галасавання і непасрэдны падлік галасоў. У першую чаргу ўскрываецца скрыня або некалькі скрыняў, што выкарыстоўваліся пры датэрміновым галасаванні. Праводзіцца падлік галасоў па бюлетэнях, якія ў іх знаходзіліся, і абвяшчаюцца вынікі падліку. Затым ускрываецца скрыня ці скрыні для галасавання па месцы знаходжання выбаршчыкаў. Праводзіцца падлік галасоў па бюлетэнях, што ў іх знаходзіліся, і таксама абвяшчаюцца вынікі падліку. У апошнюю чаргу ўскрываецца стацыянарная скрыня або скрыні для галасавання і адбываецца падлік галасоў па бюлетэнях, што ў ёй знаходзіліся, і абвяшчаюцца вынікі падліку. Вызначэнне вынікаў галасавання. Вызначэнне вынікаў падліку галасоў адбываецца на пасяджэнні камісіі шляхам падсумавання вынікаў падліку галасоў па кожным з відаў галасавання. Дадзеныя падліку галасоў заносяцца ў пратакол аб выніках галасавання. Далей праводзіцца праверка правільнасці падліку галасоў і разгляд асаблівых меркаванняў сябраў участковай камісіі, скаргаў аб парушэннях пры галасаванні ці падліку галасоў і прыняцце рашэнняў па пералічаных пытаннях. Падвядзенне выніку галасавання заканчваецца афармленнем і падпісаннем сябрамі участковай камісіі пратаколу аб выніках галасавання. Копія пратакола участковай камісіі аб выніках галасавання вывешваецца для ўсеагульнага агляду. Працэдура падліку галасоў праводзіцца паслядоўна. Чарговы этап можна пачынаць толькі пасля завяршэння папярэдняга. Выбарчая дакументацыя пакуецца і адвозіцца ў адпаведную тэрытарыяльную камісію і ў орган, што стварыў участковую камісію.